Наступная станция Барысаўскі тракт. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Borisovsky Trakt. Please mind the closing doors. Станция Барысаўскі тракт. Borisovsky Trakt station. Наступная станция Усход. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Ushot. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, калі вы знайшлі на станцыях ці ў цягніках метрапалітэна рэчы без нагляду ці падазроныя прадметы, калі ласка, тэрмінова паведаміце пра гэта супрацоўнікам міліцыі або метрапалітэна. Станция Усход. Ushot station. Наступная станция Московская. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Московская. Please mind the closing doors. Станция Московская. Московская. Station. Наступная станция Парк Чалюскінцаў. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Park Chaluskintsov. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, сцеражыцеся кішэнных крадзяжоў. Станция Парк Чалюскінцаў. Park Chaluskintsov station. Наступная станция Академия наук. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Akademia Navuk. Please mind the closing doors. Станция Академия наук. Akademia Navuk station. Наступная станция Площа Якуба Колоса. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Ploshcha Yakuba Kolosa. Please mind the closing doors. Станция Площа Якуба Колоса. Ploshcha Yakuba Kolosa station. Наступная станция Площа Перамоги. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Ploshcha Piramohi. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, калі вы знайшлі на станцыях ці ў цягніках метрапалітэна рэчы без нагляду ці падазроныя прадметы, калі ласка, тэрмінова паведаміце пра гэта супрацоўнікам міліцыі або метрапалітэна. Станция Площа Перамоги. Ploshcha Piramohi station. Наступная станция Кастрычніцкая. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Kostrycznicka. Please mind the closing doors. Станция Кастрычніцкая. Пераход да цягнікоў аўтазаводскай лініі. Kostrycznicka station. Transfer to the Autozavodskaya line. Паважаныя пасажыры, калі ласка, праходзьце ў сярэдзіну салона. Не збірайцеся каля дзвярэй вагона. Наступная станция Площа Ленина. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Ploshcha Lenina. Please mind the closing doors. Станция Площа Ленина. Выхад да чыгуначнага вакзала і плошчы Незалежнасці. Пераход да цягнікоў Зеленолужской линии. Ploshcha Lenina station. Exit to the railway station and Ploshcha Незалежности. Transfer to the Zelenoluzskaya line. Наступная станция Институт культуры. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Institut Kultury. Please mind the closing doors. Станция Институт культуры. Institut Kultury station. Наступная станция Грушевка. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Хрушевка. Please mind the closing doors. Паважаныя пасажыры, пасля аб'явы аб закрыцці дзвярэй пасадка ў вагоны не дапускаецца. Станция Грушевка. Хрушевка station. Наступная станция Михалова. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Mikhalova. Please mind the closing doors. Станция Михалова. Mikhalova station. Наступная станция Петровщина. Осторожно, двери зачиняются.
Next station is Petrovshchina. Please mind the closing doors. Станція Петровщина. Petrovshchina station. Наступная станція Малиновка, Осторожно, двери зачиняются. Next station is Малиновка, Please mind the closing doors. станція Малиновка. Канцавая. Цягнік далей не ідзе, калі ласка, пакіньце вагоны. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з вагона не забывайце свае рэчы. Малиновка, Station. Please leave the train. Please don't leave your belongings behind.